На телеканалі МКТБ інфармаційний випуск «Новини. Час місцевий». У студії працює Сергій Пахомов і головне сьогодні. Каля 50 питань у звороту поступило під час прямої телефонної лінії старшині Мінського облвиконкама Анатолію Ісаченку, ад жихарів регіону. Зацверджені нові тарифи на електроенергію для споживців у садоводчих товариствах і дачних кооперативах. Меншина спортивная зима. Мінським обласним виконавчим комітетом закуплено 2900 комплектів лижного обсталювання, місцевими органами – каля 2000. Питання утримання дорожнього покриття на вулицях і у дворах малих городів і вёсок, вода і теплозабезпечення, кредитування сім'їв при поліпшенні жильових умов. Каля 50 питань із вороту поступило під час прямої телефонної лінії старшині Мінського облвиконкама Анатолію Ісаченку, ад жихарів регіону. Як відзначив губернатор, дзвонків завсёды шмат. Хтось дозвонюється, хтось ні. Сьогодні отрималося послухати людей по максимумі. Сказати, що місцеві органи влади не працюють, було б неправильно. Есть недопрацовки, люди їх бачать, тому телефонують. Ми розбираємося. Старшиня облвиконкама відзначив, зворотів по ремонті домов, підводі газу стало менш. Однак скаргів на бездорож шмат. У Мінській області 16 тисяч кілометрів дорог, з їх 12 тисяч підлягають ремонту. У минулому годі була проведена ревізія. Частка дорог передадена у систему ЖКГ. Праця по ремонті дорог ведеться. «Моя міліція мене береже» – фраза знайома і актуальна. На посідженні райвиконкама розгляджене питання об стані законності і правопорядку на території Молодеченського району у 2018 році. Так само різні розділи комплексної програми по профілактиці правопорушень сьоліта. Тему протягне наш кореспондент. Аналіз аперативної обстановки свідчить про те, що у районі заховується шераг становчих тенденцій у яе стані і розвитті. Дякуючи профілактичним мірам, удалося не допустити узровню криміналізації насельніцтва регіону. Знизилася кількість учинених тяжких і особливо тяжких злочинств. Так само летось назиралося зменшення агульної кількості поступивших у районний відділ внутрішніх справ заяв і повідомлень об злочинствах. Отмечается улучшение результативности работы милиции по установлению виновных в совершении преступлений. Установлены подозреваемые по всем фактам убийств, разбоев, причинения тяжких телесных повреждений. Снизилось число зарегистрированных грабежей, краж всех форм собственности в городе, так и в сельской местности. Благодаря регулярным рейдовым мероприятиям на территории садовых товариществ на 40% сократилось число зарегистрированных хищений и сдачных домовладений граждан. Вдвое снизилось количество совершенных угонов автотранспорта. Разом з тим, у районі не знімається з повістки дня проблема самогоноварення. Летось знищено 15 міні-заводів по витворчості спиртних напоїв, а п'янство стало причиною 2 забойств. 75 чоловік з категорії хронічних алкоголіків накеровані у лячебно-працовної профілакторії. У плані дорожньо-транспортного травматизму є над чим працювати роботникам Державтоінспекції. Спинено 15 тисяч порушень правил дорожнього руху. У стані алкогольного оп'яніння затримані 254 водителі. Але сьогодні многие громадяне уступают у конфликт с законом и іншими методами. Зафиксирован значительный рост в прошедшем году хищений, совершенных путем использования компьютерной техники, статья 212 Уголовного кодекса, с 41 до 85 преступлений. Чтобы понятно было, что это за хищение с использованием компьютерной техники, это хищение денежных средств с использованием кредитных карт. Рост большой, более чем в 2 раза, поэтому в свете профилактических, предупредительных мероприятий, я думаю, тут, наверное, средством может быть только одно. Максимально активная и широкая разъяснительная работа с населением. Застаецца падкантрольная абстаноўка і ў грамадскіх месцах, але ўзровень рэцыдыўнай злачыннасці на тэрыторыі нашага раёна дастаткова высокі ў параўнанні з аналагічнымі рэгіёнамі вобласці. Из 299 освободившихся из мест лишения свободы 108 только устроены на работу. А остальные что? Кто с ними работал? Кто разбирался? Приглашали этих людей, не приглашали, вообще работали с ними или нет? То есть по каждому человеку, это у нас не 1000 человек, 299 это
небольшая цифра, по большому счету. По каждому человеку должна быть проведена конкретная работа. Рэаліі часу паказваюць, што супрацьстаяць розным негатыўным з'явам у грамадстве толькі сіламі міліцыі дастаткова складана. Таму ў раздзелах комплекснай праграмы па прафілактыцы правапарушэнняў на бягучы год прапанаваны канкрэтныя мерапрыемствы з удзелам органаў улады, грамадскіх арганізацый і сродкаў масавай інфармацыі. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Проверки были не лишними. Летом специалистами Молодеченского зонального центра гигиены и эпидемиологии обследовано 107 объектов жилого, вытворчего и громадянского призначения. Гамафон и активность радона не перевышали нормативных показчиков. Так само доследовался больше 200 проб харчовых продуктов на утрымание радионуклида цезия 137 з вытворчего сектора и приватных господарок жыхароў. Перавышэнне дапушчальных нормаў цезія былі зафіксаваны ў ягадах і грыбах, сабраных у Вілейскім і Маладзечанскім раёнах. Штогод праводзіцца маніторынг тэрыторыі населеных пунктаў, якія падлягаюць радыяцыйнаму кантролю. Гэта 5 вёсак Хожаўска і 2 гарадоцкага сельсаветаў. Уся даследуемая прадукцыя з уласных гаспадарак гэтых вёсак не выклікала занепакоенасці спецыялістаў. Радыяцыйная абстаноўка ў горадзе і раёне застаецца стабільнай. Выпадкаў радыяцыйных аварый не ўстаноўлена. Зацверджены новыя тарыфы на электраэнергію для спажыўцоў у садаводчых таварыствах і дачных кааператывах. Раней садоўнікі плацілі па 0,14 рубля за кілават, а вось са студзеня плата за электрычнасць за адсутнасці тарыфу зацверджана менавіта для гэтай катэгорыі. У многіх дачных кааператывах і садаводчых таварыствах, якія з'яўляюцца юрыдычнымі асобамі, ажыццяўлялася па тарыфах для юрыдычных асоб, у залежнасці ад рашэння праўлення ў адпаведнасці з заканадаўствам. Часцяком гэта было больш устаноўленага зараз 0,17 рубля. Новы тарыф у адпаведнасці з пастановай Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю пачаў дзейнічаць з 23 студзеня. Вечары школьных сяброў. Па традыцыі яны адбываюцца ў першую суботу лютага ва ўсіх установах адукацыі. Канцэртныя праграмы, фотазоны, спецыяльныя выпускі сцен газет. У кожнай школе гэта мерапрыемства стараюцца зрабіць яркім, незабыўным і цёплым. Настаўнікі з радасцю сустракаюць сваіх былых вучняў, а выпускнікі расказваюць пра свае поспехі і не забываюць падзякаваць педагогам за іх працу. Бо менавіта школа становіцца для ўсіх стартавай пляцоўкай у самастойнае жыццё. 20 год таму наш клас выйшаў са сцен роднай альма-матэр. Сёння мы ў гэтай святочнай зале сустрэліся з роднымі настаўнікамі, з сябрамі, з усімі, з кім мы бок а бок прайшлі тыя школьныя гады. Сёлетнія вечары сустрэч былі аздоблены і яшчэ адным прыемным момантам. У цэнтральным рэгіёне правялі акцыю ўдзячнасці класным кіраўнікам. Падзячныя пісьмы Галоўнага ўправлення па адукацыі Мінскага абласнога выканаўчага камітэта уручаліся педагогам, якія сёлета адзначалі і сустракалі юбілейныя выпускі сваіх класаў. І былыя вучні праз 20-30 год стараліся не прапусціць такую важную падзею. Я надеюсь, что каждый из вас понимает, что именно благодаря педагогам, тем, кто когда-то был у вас математику или русский язык, кто когда-то учил писать красивым каллиграфическим почерком, именно они помогли стать вам самыми лучшими, теми, кто вы есть сегодня. С прицелом на олимпийские медали маладзечанскія школьнікі паспяхова выступілі на абласных фінальных спаборніцтвах па біятлону сярод дзяцей і падлеткаў «Снежны снайпер» на прызы прэзідэнцкага спартыўнага клуба, якія адбыліся ў канцы студзеня ў Раўбічах. У мінулыя выхадныя 7 установам адукацыі нашага раёна былі ўручаны сертыфікаты на камплекты лыж ад Мінскага абласнога выканаўчага камітэта. Сярод іх і гімназія-каледж мастацтваў горада Маладзечна. Учащиеся гимназии и колледжа искусств побеждают не только как талантливые в музыке, в искусстве, в танце, но и как талантливые спортсмены. Поэтому сегодня позвольте вручить сертификат на 15 пар лыж государственному учреждению образования гимназия и колледж искусств от Минского областного исполнительного комитета. Учащиеся данного учреждения образования показали на областном уровне в рамках акции «Мамичный».
Абкатаць падарункі школьнікі раёна паспеюць яшчэ ў гэтым сезоне. Метэаролагі абяцаюць вясну не раннюю, а люты павінен парадаваць аматараў зімовых відаў спорту мінусавой тэмпературай і свежым снегам. Так што і новыя перамогі ў нас абавязкова будуць. Гэта ўсё, што мы паспелі расказаць. Далей вас чакае прагноз надвор'я. Усяго добрага і да сустрэчы.